Чырвоная стужка як сімвалічная рыса пад праведзенай работай. Сёння першы этап рэстаўрацыі Косаўскага палаца атрымаў лагічнае завяршэнне. Я думаю, что такой объект очень важен не только для всей Республики Беларусь, но важен также и для Брестской области. Потому что по этим объектам люди узнают об истории нашего государства, истории Беларуси, истории этой местности, истории этой территории, где расположен Косовский замок. У 2004 годзе Брэсцкім аблвыканкамам было прынята рашэнне аб правядзенні першага этапу рэстаўрацыі Косаўскага палаца. У 2008 пачаты работы. А вось падрыхтоўка да галоўнага дзеяння, кажуць прадстаўнікі Брэст-рэстаўрацыі, ішла поўным ходам ужо давно. В 1989 году начали им заниматься, но практически только проект восстановления, это пришелся на где-то 95-2000 год. Потому что вот именно в этот момент началась активная работа над восстановлением этого дворца. Падняць з нябыту. Да пачатку работ на месцы палаца былі руіны. Аднаўлялі па крупінках будынак, які не пашкадаваў ні час, ні людзі. Унікальны палац, архітэктурны помнік сярэдзіны 19 стагоддзя, адна з прыгажэйшых неагатычных рэзідэнцый, а таксама адзіны такога тыпу помнік, які захаваўся ў Беларусі да цяперашняга часу. Сегодня составлен план-график, скажем, когда мы можем завершить, где-то мы планируем к 2023 году полностью завершить работы на этом замке. Я могу сказать, что на следующий год планируется примерно 20 миллиардов, это неденоминированных рублей, выделить. Это очень большая сумма, если учесть, что за все время примерно, если так перерасчет сделать, было вложено сюда 50 миллиардов рублей. Поэтому это практически половину того, что было за 10 лет, будет вложено за один год.